Джаз-бандытызм апанаваў свет ад долу да гары. Ананім. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР перад гісторыяй наадварот, 10-й выпуск. Адштурхоўваемся ад сутыку 1939 і 40-го гадоў у бок пачатку 20-го стагоддзя. Мы ўжо высветлілі спадарства, што не зусім Эдзі Рознер стварыў дзяржаўны джаз БССР, бо хутчэй выступіў весельным генералам ва ўжо існуючую аркестру, сабраную пры польскім тэатры мініятураў у Беластоку. Рознера запрасілі на пасаду франтмена Казімір Крукоўскі ды Юры Бяльзацкі. Сваю ролю ў арганізацыі сыграў і Леон Баруньскі, музычны кіраўнік тэатру. Аднак варшаўскі даследчык Дарыуш Міхальскі называе зусім іншае імя арганізатара першага беларускага джазу, мультыінструменталіста і ветэрана дзвюх войнаў Зыгмунда Карасінскага. Пан Дарыуш Міхальскі праз вялікую занятасць адмовіўся ад інтэрв'ю, але дазволіў цытаваць свой грунтоўны том з гісторыі польскай эстрады «Повродьма як за давных лят», дзе Зыгмунду Карасінскаму адводзіцца асобная глава. Кракатук. Пра піянера польскага і адначасова, як атрымоўваецца, беларускага джазу шмат напісаў у сваёй не менш тоўстай кнізе «Быў джаз» Кшыштаф Карпінскі, але з гэтым даследчыкам увогуле не атрымалася звязацца. Абодва збіралі інфармацыю пра Карасінскага літаральна па дробязях, з праграмак, рэклямаў, афішаў, рэцэнзіяў ды артыкулаў у прэсе, з анонсаў польскага радыё, міжваенных плытак ды фільмаў. Многія дакументы загінулі падчас мінулай вайны. Як пазначана ў пасведчанні аб нараджэнні, выданым рымска-каталіцкай парафіяй Святога Крыжа ў Варшаве, Зыгмунд Адам Карасінскі з'явіўся на свет 2 траўня 1898 году і з'яўляўся сынам Адама Юзефа. У адрозненне ад папярэдніх герояў нашага цыклю, Зыгмунд быў габрэем толькі напалову, па маці. Сына з бацькам блыталі і пры жыцці, і дагэтуль, бо Карасінскі старэйшы быў кампазітарам і капельмайстрам, вядомым у музычных асяродках і арыстакратычных дамах Аўстрыі, Францыі, Нямецчыны, Вугоршчыны ды Расеі. Выступаў у пералічаных краінах са сваёй салённай аркестрай, альбо ў дуэце, альбо сола. У Маскве некаторы час працаваў прыватным выкладчыкам фартэпіяна, граў таксама на скрыпцы, першыя ўрокі скрыпічнага майстэрства даў і свайму сыну. Кракатук. Запісы квартэту Адама Карасінскага ў 1913 годзе выдала расійская фірма «Пішущий Амур». Гэта арыя Эўнікі з оперы «Куо Вадзіс» паводле раману Генрыка Сянкевіча, з Падляшша родам, дарэчы.
Бацька і сын Карасінскія шмат у чым сталі піянерамі. Адам Карасінскі напісаў адно з першых польскіх танга «Танго Мессаль», а таксама, як пазначана ў Вікіпедыі, першы ў гісторыі польскай забаўляльнай музыкі твор, які здабыў міжнародную папулярнасць – «Вальс Франсуа». Датаваныя 1905 годам ноты вальса для фартэпіяна былі апублікаваныя ў Лондоне ды Вене. З таго часу пана Адама пачалі называць каралём польскіх вальсаў ці польскім штраусам. Кракатук. Прыкладна праз 30 год Карасінскі-малодшы аранжаваў Франсуа на свой манер і дадаў тэкст, прысвечаны спявачцы Толі Манкевічуне. У новым выглядзе вальс ізноў стаў гітом, што ў ангельскай версіі пазначаўся як «The Popular Polish Waltz». Акром дзесяткаў вальсаў Карасінскі старэйшы складаў контрдансы, полькі, маршы, мазуркі ды так званыя творы для спеву. У Варшаве пан Адам з'яўляўся прадстаўніком фірмы музычных інструментаў і меў склад у кракаўскім прадмесці, дзе стаялі фартэпіяна маркі Зайлер. Дзве сястры, Зыгмунта, Александра ды Гелена, акурат сталі піяністкамі, а апошняя, Гелена Карасінская-Лукасевіч, выконвала уласны варыянт братавага танга. Зыгмунд Карасінскі, як і папярэднія героі нашай джазавай перадгісторыі, з дзяцінства праявіў музычныя здольнасці. У 11 год хлопчык напісаў дэбютны вальс, пасля ўключыў мелодыю ў музычную камедыю «Тылько для кобет». У 12 год пачаў сачыняць аперэту. Разам з тым юнак меў намер стаць інжынерам і пасля заканчэння гімназіі, паступіўшы ў Варшаўскі музычны інстытут, паралельна вучыўся ў механічна-тэхнічнай школе. У названым інстытуце Зыгмунд вучыўся граць на скрыпцы і фартэпіяна як дадатковым інструменце. Асвойваў кампазіцыю і дырыгаванне, там жа пазнаёміўся з пастаянным партнерам, піяністам Шымонам Борухам Каташыкам, равеснікам, між іншым. Кракатук. З пачаткам Першай сусветнай вайны Варшаўскі музычны інстытут спыніў дзейнасць, тады Зыгмунд стаў браць прыватныя ўрокі віяліністыкі у скрыпача віртуоза Станіслава Бжезінскага. Таксама падчас вайны Карасінскі і Каташык стварылі тапёрскі тандэм. Ужывую аздабляючы музыкай фільмы ў варшаўскіх кінатэатрах, музыкі камбінавалі класычныя ды народныя мелодыі. Вашай увазе супольны твор Зыгмунта і Шымона на словы Юліяна Тувіма. Abram był w pieluszkach, już miał zdolności w nóżkach, już mamka, choć hamka, ceniła dryk Abramka i wyrósł na Firczyka, co wciąż nogami pika, jak panny Tatiany, słowem męski girt. Konkurent Salamek wciąż tańczył Abramek, gdzie tylko dancing tam on musiał być. Najpierwszy w świecie Badidamek, gdy zjawiał się na fiksie, to zaraz robił krzycie. Maestro z orkiestrą zaraz śpiewał tak. Часцяком, не маючы загадзя падрыхтаванага матэрыялу, студэнцкі дуэт імправізаваў падчас кінасеансаў, а таксама звяртаўся да натуральных шумавых эфектаў. З успамінаў Зыгмунда Карасінскага. Для гукавых ілюстрацыяў ужывалі рэквізіт кшталту місаў з вадой дзеля пляску, пісталет з пістонамі, рознае жалеззе, звязанае шнурком, кухоннае начынне ды гэтак далей. Дырэкцыя кінатэатру была ў захапленні, публіка крычала «Брава», а нас распіраў гонар.
Праз некаторы час, жадаючы павысіць сваю кваліфікацыю, я далучыўся да вялікай аркестры кіно як скрыпач. Праз год стварыў уласны ансамбль для кіно. Кракатук. Карасінскі і Каташык згубілі тапёрскую працу, калі ў жніўні 1915 году Варшаву занялі немцы. Хлопцы пераключыліся на гранне ў рэстарацыях, але неўзабаве абодвух забралі ў польскае войска. Па заканчэнні Першай сусветнай маладзёны трапілі ў чарговую вайну, польска-бальшавіцкую. У гістарыяграфіі БССР тыя падзеі зваліся вайной з белапалякамі альбо савецка-польскай. Белдзяржкіно ў 1939-м нават зняла фільм на той тэмат «Вогненныя гады». Почему мы, белорусская громада, выступаем против большевиков? Мы понимаем, что белорусский народ не может создать самостоятельного государственного организма. Мы понимаем нашу историю и столетнюю непрерывную связь государственности Польши. Мы не настаиваем даже на автономии, хотя червь, которую принято называть массами, не понимает всей мудрости нашего отречения от лозунга государственной самостоятельности. Итак, наши просьбы сводятся к тому, чтобы... З рэканструяванага жыццяпісу Зыгмунда Карасінскага вядома, што ў 1918 годзе ён граў у аркестры пры тэатры ў Плоцку. У 19-м акампанаваў папулярнаму актору Міхалу Знічу. У 20-м упершыню апублікаваў на паперы ўласны твор «Шымі Варшава сні». На пачатку 21-га разам з Шымонам Каташыкам выступаў у вольным месце Гданьску. А адтуль, праз некалькі тыдняў грання, абодва накіраваліся ў Берлін. Немецкая сталіца, як вы маглі дазнацца з першых выпускаў нашага серыялу, да прыходу нацыстаў з'яўлялася адным з цэнтраў навамоднай танцавальнай культуры. Берлін называлі еўрапейскім Нью-Йоркам, і сюды прыязджалі працаваць як джазмены з Амерыкі, гэтак і клезмеры з Беларусі. Фрагмент згаданага «Шымі» дэбюту. У Берліне Каташык не знайшоў дзе ўладкавацца, а Карасінскі спачатку далучыўся да аркестры пры кавярні «Ватерлянд». Затым звязаўся з амерыканскім дыксэлендам Гары Шпілера, што выступаў у павільёне «Маскота». Як піша Кшыштаф Карпінскі, цягам году Зыгмунд навучыўся граць джаз. Як і крыху пазней калега-скрыпач Эдді Рознер, ён вырашыў засвоіць духавы інструмент, але не карнет. З дапамогай амерыканца Генры Натана Карасінскі дазнаўся, як граць на тэнаровым, альтовым ды сапрана-саксафонах і неўзабаве пачаў, як тады казалі ў Польшчы, хотовач, то бок горача, экспрэсіўна ды дынамічна імправізаваць у духу хот-джэз. Гэтым тэрмінам абазначалі тую ж нью-арлеанскую культуру дыксэленду. Відавочна, што ў Берліне наш герой паставіў за мэту стварыць свой падобны калектыў. Кракатук. «Nobody but you» – польскі кавер амерыканскага фокстроту спявае Хур Дана з аркестрай «Адеон» пад дырыгентурай Зыгмунда Карасінскага. Kto cię w tych ramionach ma, to o twoje szczęście dba. Niestety nie ja. Kto w objęciach moich drży, to mi z oczu ściera łzy. Niestety nie ty, bo już rok mija, jak powiedziałem u swych stóp. Albo tak, albo siak, ale coś nareszcie zrób tymczasem. Co cię luba śledzi wciąż, to przy tobie siedzi wciąż. Niestety twój mąż.
І вось у 1922 годзе Дыксіленд Шпілера працаваў у Сопаце, у так званым Курхаузе, даўнім казіно, дзе ладзіліся танцы. У той самы час побач у Гданьску, горад тады фармальна не належаў ні Польшчы, ні Нямецчыне, з'явілася першая польская лакацыя з назовам «Эрмітаж». Уладальнік кропкі прапанаваў Зыгмунду Карасінскаму працу, таму той пакінуў амерыканскі Дыксіленд і заснаваў свой ансамбль і адначасова, як адзначае Кшыштаф Карпінскі, напраўду, першы польскі джазавы калектыў. Кракатук. Бэнд-лідер граў адпаведна на скрыпцы ды саксах, за фартэпіяна ўладкаваўся Ежы Петерсбурскі, на банджа Фрэд Мелядыста, на кантрабасе ды бубнох гданьскія немцы, чые імёны не захаваліся. Дарэчы, Ежы ды Фрэд паходзілі з аднаго варшаўскага сямейства клезмераў, як і браты Гольды. Пан Ежы, калі слушна вымаўляць у арыгінале Петерсбурскі, у выніку стаў асноўным канкурэнтам Карасінскага на міжваеннай польскай эстрадзе в абодвух сваіх апастасях, аўтара і дырыгента. Аднак у 1939-м лёсы канкурэнтаў перасякліся ў беларускай джаз-аркестры. Той тычыцца і наступнага спевака Альберта Харса, з якім аркестра Карасінскага зрабіла серыю запісаў у студыі Леонора Электра. Ворак плюсях, есть рак-тяк-тяк, на каждый жаль ból, krach, jest rak-тяк-тяк. Od czasu jak ten tryk stosuje, już nie mam chwili złej po słowie, raz się lepiej czuję, życiach już jest niżej, gdy mam coś na wątrobie. Rak-ciach-ciach, gdy pragnę ulżyć sobie, rak-ciach-ciach. Niech będzie pech, niech będzie strach, niech będzie grzech, niech będzie krach, a ja na wszystko razem, rak-ciach-ciach-ciach. Jest na każdy żal, ból, krach jest. Czy ktoś w miłości wciąż ma pecha, czy dziurę w bucie ma, jak komuś los się nie uśmiecha, niech robi to, co ja, na wszystko jedna rada. I kamień z serca spada. Niech będzie pech, niech będzie strach, niech będzie grzech, niech będzie krach, a ja na wszystko razem. Сучасная танцавальная музыка з элементамі джазу. Першапачаткова гурт Зыгмунда Карасінскага не ад'язджаў за межы вольнага гораду, то бок выступаючы толькі ў Гданьску ды Сопаце. Музыкі папулярызоўвалі на дадзеным адрэзку балтыйскага ўзбярэжжа традыцыі Дыксіленду і чыкаскі стыль, гралі пераважна джазавыя стандарты кшталту T-42 ці Сент-Луіс Блюз. Але ў тым жа 1922 годзе Зыгмундаў бэнд перабраўся ў Варшаву. Ды 29 лістапада в абноўленым яшчэ больш інтэрнацыянальным складзе зайграў на адкрыцці рэстарацыі «Оаза». Кракатук.
Петербургскага замяніў стары саслугачы Каташык, месца мелядыста заняў вугорац Імре Барта, немец Казіміш Энгельхард дзьму ў трамбон ды клярнет, а за барабанную установку сеў чорнаскуры Сэм Сальвана. Праўдападобна, што Сэм нарадзіўся ў Конга, а ў Польшчу прыехаў з цыркавой трупай як жанглёр і танцор стэпу. Акром таго, Сальвана быў здольны спяваць на розных мовах. 3 гадамі пазней у бэнд Карасінскага трапілі брытанскі трамбаніста, прозвішча да нас не дайшло, і згаданы вышэй амерыканскі духавік Гары Натан. Яшчэ адзін запіс з Харрысам. Mały kraj nad dużą wodą, wszystkie drogi tędy wiodą, stary majtek rudą brodą śpiewa z harmonii pogodą Panama. O Panama, tu dziewczęta nie są ryby, nie kochają się na niby, gdyby wziął je, to jest ryby, to za tobą przecież ryby Panama. Granatowi chłopcy, żaden im nie obcy, ludzi proszą wciąż, to niby wąż. Południowe słońce, tak jest gorące, że gdy przyjdzie mrok, całują pary się po krok. O Panama, egzotyczna panorama, tu Maryja się tam dama, on odjeżdża, ona sama, on przyjeżdża, ona mama Panama. Ааза месцілася на вуліцы Вэжбовай 9, каля тэатральнай плошчы. Прэса называла яе першай танцавальнай лакацыяй у Варшаве і параўноўвала з найлепшымі замежнымі установамі такога тыпу. Падчас выступаў ансамблю Карасінскага і Каташыка публіку навучалі танцам супругі Хандзынскія. Дарэчы, жонкай самога Зыгмунта таксама стала танцорка, а дакладней прыма-балярына будапешцкай оперы Йохана Меркель. Кракатук. Бэнд-лідер згадваў: «Мы таксама выступалі ў кінатэатрах, даючы паміж сеансамі праграмы, узбагачанай выступам адной танцоркі альбо дуэту. У тым ліку ў кіно «Калёсуум» і «Стылёвым» на Маршаўкоўскай 112. Акром таго, выступалі ў тэатрах «Рывю», у «Перскім оку», «Морскім оку», «Весовым вечорze». Для гэтых кабарэ Карасінскі і Каташык пісалі адмысловую музыку. Варта назваць і тэатр «Новосці» на вуліцы Белянскай, дзе іх аркестра ўдзельнічала ў аперэтах Кальмана ды Граніх Штаттена. Пасля удзельнічаў у пастаноўцы першага балету на музыку кампазітара Раутхаўза. Гэта быў джаз, які чаргаваўся з сімфанічнымі творамі. Між іншым, Караль Раутхаўз паходзіў з украінскага Цярнополя, кар'еру збудаваў у Берліне. Паслухаем вальс Зыгмунта Карасінскага «Кветкі кахання» з салюючым саксам. Фармацыя Карасінскага і Каташыка бывала і ў Вільні. У 1924 годзе наведала мясцовы тэатр на Пагулянцы.
У тым жа годзе бэнд правёў сваю першую гукасесію. Месцам стала варшаўская студыя «Сирэна Рэкард» на вуліцы Хмельнай, 66. Па словах кіраўніка ансамблю, студыя была маленькай, труба, прапушчаная праз перагародку з аднаго боку, выкарыстоўвалася для запісу, а з другога боку на ейным канцы змяшчалася мембрана з іголкай, апушчанай на васковую плытку. Тэмп рэгуляваўся з дапамогай цяжкіх металічных дыскаў, якія дадаваліся альбо ўбіраліся. Гэта быў фактычна рычаг. Бэнд тады зафіксаваў у сваім выкананні джазавыя хіты ды стандарты. Кракатук. Дзеля ілюстрацыі паставім чарговае аўтарскае шымі Зыгмунта Красінскага, што з'явілася годам пазней, у 25-м, і гучэла ў рэвю «От А до З». Нумар выконваў у перскім оку і знаёмы нам Казіміш Крукоўскі. А гэта фрагмент інструментальнай версіі. Знаходзячыся ў Кракаве, у падземным дансінгу старога тэатру, Зыгмунд Красінскі і Шымон Каташык разам з рэжысэрам Конрадам Томам стварылі першае ў Польшчы выязное джазавае рэвю. У 1925-26 гадах з гэтай праграмай бэнд зладзіў паспяховае турнэ па поўдні Польшчы. У інструментары меліся спяваючая піла, флексатоны, бразготкі ды разнастайныя флейты. Увечары маем дансінг, дзе майстры Красінскі і Каташык забаўляюць публіку, пісаў тыгоднік ілюстраваны. Кракатук. Вашай увазе гук з кружэлкі акурат 1926 году. У згаданым тэатры «Перскае око», якое праіснавала толькі 2 гады, Зыгмунд Красінскі паспеў прэзентаваць цэлы шэраг уласных шлягераў. У тым ліку наступны «Шымі Факстрот» прысвечаны гэтаму кабарэ, першай адрэсай якога быў Новы свят 63. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Час у другой Рэчы Паспалітай. Варта адзначыць, што новы музычны стыль сустракаўся з не менш лютай крытыкай, чым у той жа час у Савецкім Саюзе. Згадаем тэрмін Максіма Горкага «музыка тоўстых». Гэта грае аркестра вар'ятаў. Яны з'ехалі з глузду на сексуальнай глебе, а дырыгуе імі нейкі чалавек-жарабец, размахваючы вялізным фалесам. Ад Моцарта ды Бетховена да джаз-банду мурынаў, якія, напэўна, употай смяюцца, бачачы, як белыя іх уладары эвалюцыянуюць да дзікуноў, ад якіх мурыны Амерыкі сышлі і сыходзяць усё далей. Гэта вытрымка са словамі Горкага з газеты «Праўда» за 1928 год. А зараз дзеля параўнання фрагмент з ананімнага артыкулу «Музыкальнасць і джаз-бандытызм», надрукаванага ў польскім часопісе «Музыка і спев» у 1926 годзе. Не толькі польскай музыкальнасці, але ўсёй еўрапейскай культуры пагражае найвялікшая небяспека з боку барбарскіх джаз-бандаў, асабліва з боку белых мурынаў гэтага кшталту. Увесь сучасны мадэрнізм у музыцы ёсць нічым іншым, як толькі культурным зніжэннем музычнага ўзроўню да барбарскіх пачуццяў.
Музычныя саюзы павінныя забараніць паважным музыкам супрацоўнічаць з джаз-бандамі, а паліцыя мусіць забараніць бессаромную прадукцыю мурынаў. У тэксце таксама ўжываюцца выслоўі кшталту «амерыканская зараза» і «атанальная прымітыўнасць». Разам з тым прыводзіцца слушны факт пра тое, што джаз прыйшоў у Еўропу з кадрамі амерыканскіх войскаў падчас Першай сусветнай вайны. Кракатук. Яшчэ адзін узор знішчальнай крытыкі ў тым жа 26 годзе прадэманстраваў польскі двутыгоднік «Музык войсковы». У матэрыяле «Джаз. Паваенны псіхоз танца» аўтар параўноўвае сітуацыю з эпідэміямі эпохі сярэднявечча, ды згадвае секты флягелянтаў, якія хадзілі скачучым крокам ды танчылі як апантаныя. Музыказнаўца Кшыштаф Карпінскі вылучае два этапы ў засваенні джазу ў Польшчы, якія прыпалі на 20-е гады мінулага стагоддзя. 1921-25 асіміляцыя джазавага феномену, аркестра Карасінскага і Каташыка, адкрыццё оазы, непрыхільная прэса. 1926-29 змены ў інструментары, паступовая адмова ад смычковых, прыцягненне саксафаністаў, іншыя з'явы і як кульмінацыя этапу ПВК. Кракатук. Пасля канцэрту ў таварыскім клубе ў Трускаўцы ды ў філармоніі Лодзі аркестру Карасінскага і Каташыка згодна з рэкамендацыямі ўплывовых асобаў запрасілі на агульнанацыянальную выставу ў Познань. Скарочана мерапрыемства звалася ПВК – Повшехна выстава краёва. Музычныя калектывы гралі ў розных пунктах экспазіцыі. Бэнду К&К прадаставілі адмысловы павільён кампаніі «Хартвік Кантаровіч» з Данцынгам. Кампанія тая, дарэчы, валодала лікёра-гарэлачным заводам, але аркестранты рэкламавалі зусім не спіртовыя напоі, а ездзілі па павільёне на матацыклах маркі «Індыан», рэклямуючы сябе і тыя шыкоўныя маторы, выклікаючы зразумелую сенсацыю, заўважаў Карасінскі. Я быў таксама першым саксафаністам у нашым краі, які прэзентаваў некалькі тыпаў саксафонаў ды імправізацыйныя творы. Паслухаем «Слоу Фокс» Зыгмунда Карасінскага з рэвю «Фігавы лісток» тэатру «Марское вока». Спявае Адам Астон. Na pamiątkę i czasami wspomnij mnie, a jeśli wspomnisz, będę wdzięcznowie. Weź się na pamiątkę, może nocą w cichym śnie przyśnie się Pani i Ty mnie też. Weź się na pamiątkę, to sympatii będzie znak, to będzie wszystko, co Ci dać mogę dziś. Wszak to nie jest grzechem, daj mi znać uśmiechem, że zgadzasz się ze mną, masz jedną myśl.
Выступ на познаньскай выставе прадугледжваў і новую сцэнаграфію, каляровыя пульты для кожнага музыкі, аднолькавыя строі ды размяшчэнне на платформах рознай вышыні. У арыгінальным для тых часоў складзе меліся рытм-секцыя з удзелам Сэма Сальвана, труба, 3 саксы, на адным з якіх граў Александр Галіцкі, той самы, які пазней трапіць у польскі склад Эдзі Рознера. Кракатук. Мясцовы музычны журналіста Дыянізы Пянткоўскі дзяліўся ўражаннямі. Увага і апладысменты былі большымі, чым для іншых, бо аркестра давала канцэрт, што значыць грала не для танца, а выключна для слухання. Гэта быў дыяметральны паварот у прэзентаванні джазавай музыкі. Гэта ўсведамлялі лідары аркестры, якія падчас рэцыталу спаборнічалі ў зграбных джазавых імправізацыях. Кажучы пра познаньскі выступ, даследчык Кшыштаф Карпінскі таксама заўважае. Гэта быў пераломны момант, які паўплываў у музыканцкім асяродку на слушнае разуменне таго, у чым сутнасць джазу. Сам Зыгмунд Карасінскі пасля сцвярджаў, што менавіта ягоны аркестра першы ў Польшчы зрабіла імправізацыю неад'емным элементам джазавага музыкавання. Гэта ж пацвярджалі канкурэнты пецербурскі ды Варс. Jojo, czy pani umie już grać w jojo? Teraz próbujesz tej najnowszej manii. Piękna pani będzie także pasją twoją. Jojo, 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 jojo. Czy pani umie grać już w jojo? Jeżeli nie, to cię nauczę chętnie, bo namiętnie uprawiam jojo, najnowszą grę. Krążek w górę, krążek na dół i licz. To jest lepsze niż wyścig i brycz. Jojo, Jojo, czy pani umie grać już w jojo? jojo, Jeśli rutynę masz i fach ten w ręku, to po ciemku grać będziesz w jojo, zapewniam cię. Аркестра Генрыка Варса зайграла адну з 6 песень Зыгмунта Карасінскага, якія утрымліваюць зварот «Чы пані?». У дадзеным выпадку, ці ўмее ўжо пані граць з ёю? Цацка з 2 дыскаў «Восі вяровачкі» папулярная і ў нашыя дні. Кракатук. Што тычыцца элементу спантаннасці ў аркестры К і К, то згаданы саксафаніста Галіцкі таксама сведчыў. Аркестр была першым у Польшы прафесійным калектывам, які ўжываў імправізацыю. Трэба, аднак, прызнаць, што мы не былі надзвычай арыгінальнымі. Капіяваліся запісы Пола Уайтмана альбо Реда Нікалса. Адным з нашых натхненняў стаў першы гукавы фільм «The Jazz Singer» з Элам Йолсонам. Той фільм выйшаў у ЗША ў восень 1927 году, а галоўную ролю выканаў, дарэчы, літвак, ураджэнец срэднікаў, што на нёмне, у Літве.
Zawiodły me sny, synku mój, lecz spełnisz je ty, synku mój. Wśród szczęścia i pieśni niech los da ci żyć i w matki objęcia przed smutkiem się kryć. Więc módl się co noc, synku mój, by Bóg dał ci moc, synku mój, i przez długi ten czas pomyśl o mnie choć raz, zanim los łączy nas, synku mój. Эл, а дакладней Йося Йолсон, адзначыўся як аўтар песень. Адну з іх мы і пачулі. Аркестр «Адеон», якой дырыгаваў Зыгмунд Красінскі, выканала нумар з фільму «Say it with songs» – «Скажы гэта песнямі». Запіс датаваны 29-м годам. Кракатук. З таго часу ў польскай публікі разам з модай на экзотыку ды чорную Амерыку ўзнік попыт на чарнаскурых артыстаў. Калі ў 20-х гадах у аркестры Карасінскага і Каташыка за гэтую роль адказваў Сэм Сальвана, то ў 30-х Джордж Альберт Скотт. Музыка граў не толькі на барабанах, але і на саксе, акардэоне, пісаў музыку, а з пачаткам вайны праявіў сябе як самастойны бэнд-лідар. Джордж увасабляў рэдкую сумесь крыві. Родам быў з Тыфліса, цяпер Тбілісі, бацька афраамерыканец, маці полька шведскага паходжання, як пазначаюць польскія музыколегі. Хаця прозвішча можа сведчыць і пра беларускасць пані. Стэфанія Крэўская. Гжэво, Гжэва, Крэва. Вёскі з такімі назовамі ёсць і на Мазавеччыне, і ў ваеводствах Свентакшыскім і Велькапольскім, на Падляшшы нават дзве, і, канешне, Крэва з замкам, што на Смаргоншчыне. Jedynie serce matki uczuciem zawsze tchnie. Jedynie serce matki o wszystkim dobrze wie. Dać trochę ciepła umie i każdy ból rozumie. A gdy przestaje dla nas bić, tak ciężko, ciężko żyć. Żyjemy wśród zamętu i braku sentymentu. Tu sztuczny śmiech, tam znów sztuczne łzy, obluda fałszową życia gry. Miłości szczerej nie ma, epoka kłamstw, krzywd i mąk. Nikt nie jest sobą, czas rządzi tobą, okrutna obojętność krok. Хур Эрэана прадставіў адзін са шлягераў Зыгмунда Красінскага, вядомы ў мностве выкананняў. Цікава, што Оскар Строк у тым жа 30-м годзе выдаў сваё танга з такім жа назовам «Сэрца маці». Кракатук. А калі працягнуць пра Джорджа Скотта, то на пачатку 20-х ён прыехаў з маці з Грузіі ў Познань, дзе і пачаў музычную кар'еру. Акром Карасінскага адзначыўся і ў аркестры Генрыка Гольда, а ў 37-м годзе граў блюзы ды прота-бібопавыя імправізацыі ў варшаўскім кафэ-клубе з амерыканскім піяністам Джо Тёрнерам, які жыў тады ў Парыжы. Скотт прызнаваўся, што Джо пакінуў яму фотаздымак з подпісам «Было прыемна пайграць з найлепшым бубначом Еўропы».
raniona, całe drżą wyciągam tak. Aryzona, widzę cieszy złota mak. Dzień nie trwa, ludzka czerń jak szalona. Oczy trwa, żółta złota na dnie. O! Aryzona, wymarzona to pięknie. Aryzona, prowadziło szczęście mnie. One Step карасінскага «Арызона» агучыла Толя Манкевічуна і Маўрыцы Яноўскі. Менавіта Джордж Скотт распавядаў, што запіс плытак у міжваеннай Польшчы лічыўся вялікім эксклюзівам. Толькі некаторыя шэфы аркестраў мелі такую магчымасць, як браты Гольды, Малядыста ды Варс. Яны не цікавіліся музыкай, якую хацелі граць Эдзі Рознар, Францішак Віткоўскі ці Аляксандр Тумель. Сцвярджалі, што такімі ёсць законы рынку. Безумоўна, мы, музыкі, якія цікавіліся джазам, прымалі ўдзел у запісах, але толькі як чальцы танцавальных аркестраў. І нашыя прозвішчы не з'яўляліся на плытках. Фігураваў толькі шэф. Польскім лейблам зручней было выдаваць копіі амерыканскіх джаз-гітоў, чым прасоўваць уласных выканаўцаў таго ж стылю. Кракатук. Такой паліткай, відаць, можна патлумачыць той факт, што з прыкладна 6-7 дзесяткаў кампазіцыяў, складзеных Зыгмунтам Карасінскім і запісаных на кружэлках, да якіх маем сёння доступ, большасць складаюць не джазавыя практыкаванні, а танга. Яны і займелі найбольшую папулярнасць у тыя часы. Астатнія гэта ванстэпы, слоу-фоксы, шымі-фоксы, а таксама чарльстоны, маршы, чардашы, вальсы-бастоны ды пасадоблі. Пра наступны пасадобль Карасінскага, які называюць першым польскім, ды з няпростым памерам, выказваўся Генрык Варс. Француз Падилла мог бы пазайздросціць таленту, а казино де Парі мусіць неадкладна закупіць гэты шлягер. To dla was wszystko piękne, panie, wam niesiemy dzień śmieje, po warszawianki z wami aż po sam grób. Stworzymy jedną dziś kampanię, stańcie wszyscy na zew, panowie, serca ślemy wam do stóp. Prostak ci gra, z nami się baw, z nami się baw i nieszczęść braw. Czego pan śpi, obudź się i my damy ci rewi. Cała Warszawa zobaczyć musi to jeszcze nie jeden raz. Cała Warszawa zawoła nam halo, to zachwyciło nas. Cała Warszawa, panienka, młodzian, dziad i trzeci most i nowy świat. Z Pragi i Stoli, z Mokotowa wszystko do nas będzie szło. Cała Warszawa zobaczy to. Усяго на рахунку Зыгмунда Карасінскага некалькі сотень твораў, шмат з іх напісаныя ў суаўтарстве з Шымонам Каташыкам. Асноўным тэкставіком стаў Анджэй Уласт, таксама ветэран Першай сусветнай, які ў другой палове 20-х актыўна падарожнічаў па свеце, вывучаючы новыя тренды ў эстраднай музыцы. Зрэшты, Зыгмунд і сам спрабаваў складаць словы да сваіх мелодыяў. Вядома ж, творы нашага героя, у тым ліку для кружэлак, агучвалі шматлікія польскія гурты ды аркестры, не толькі ўласныя. У сваю чаргу Карасінскі, натуральна, граў кампазіцыі іншых аўтараў, не толькі заакіянскіх, але і выхадцаў з заходняй Беларусі, Зыгмунта Беластоцкага ды Якуба Кагана. Кракатук. Пра наступныя этапы устанаўлення польскага джазу, на прыкладзе стваральніка першага беларускага джазу, як не дзіўна, распавядзем у чарговай серыі. На заканчэнне калыханка ад Зыгмунда Карасінскага. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Tata nie wraca, chyba jest praca, w bryczach dziś gra. Jeszcze go nie ma, może już ślema ma. Mama jak mama, zresztą nie sama w Adrii jest. Murzynek
smokingu, z nią na dancingu tańczy. Śpi, mój skarbie, mój aniele, oczki zmruż i jasną główkę złóż, bo późno już. Za oknem gwiazdy lśnią na niebie, księżyc chce się do nas śmiać. Gdy ukołyszę ciebie, także pójdę spać. Śpi, mój skarbie, mój aniele, oczki zmruż i jasną główkę złóż, bo późno już. Niania nie kłamie, nie bój się, mamie, nie jest tam źle. Pije, szaleje, tańczy i śmieje się. Po co się smucić, mama gdy wróci, balon da dziecku bez żalu lalkę z lokalu piękną. Skarbie, mój aniele, oczki zmruż i jasną główkę złóż, bo późno już.